Олесь Ставер, Анеточка. Читають Євгенія Кішила і Наталя Літвінова, удельницы конкурсу «Каб любить Беларусь нашу милую». Две вязковые красуни сустрэліся ля кветачек. Что у тебя за выгляд сумный, милая Анеточка? Муж твой, гэтакі мужчына, и с тобою носится. Даражэнькая Мальвіна, дык як тут не самоціцца? Гэта ж выбралася учора у раён да крамы я, каб купіць сабе абновы ды карункі крамныя. А в аўтобусе людзей тых што салакі ў бочачцы. Хлопец, рослы, маладзенькі, ля мяне ўсе топчацца. Бровы, вочы, вусны хваліць і да сэрца горніца. Ах, якая, кажа, краля, якая модница. Я ж ціла там, нібы вишня, слоцы ж все хорошие. А с автобуса як вышла, не маю гроши я. Дзе ж ты их поклала? Хай бы их позначила. Я за пазуху поклала, да як зырка убачила. А догнала прыдзі света з брыдкімі манерамі. Ну, спадзявалася, што гэта з добрымі намерамі.